адкуль пайшло свята. Радыё Марыя працягвае вандраваць па Беларусі. І сёння мы завіталі ў госці да айца Олега Півавара у вёску Ваўкалаты, каб даведацца, адкуль жа пайшло свята. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя і ўвагуле ўсе тыя, хто з намі лучыцца. І сёння мы з вамі працягваем нашу такую размову, якая датычыцца свята ў небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі. І сёння мы знаходзімся ў вельмі цікавым касцёле. Я вітаю пробашча парафіі айца Олега Півавара. Хвала Христовича. Хвала навекі. І месца гэта вельмі цікавае. Дзякую, што вы нас сюды запрасілі. І хтосьці можа спытаць, так а што ж гэта за парафія такая, што ж гэта за касцёл? Гэта парафія і касцёл Яна Хрысціцеля. І хтосьці можа спытаць, якое ж дачыненне мае вось гэтая парафія і увагуле гэты касцёл да Найсвяцейшай Панны. Але тут ёсць вялікая цікавостка. Бо бывае такое, што касцёлы ў сваім тытуле маюць скарачэнне. І мы ведаем, што раней гэты касцёл як называўся? Яго тытул быў? Гэты тытул быў называўся «У небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі і Яна Хрысціцеля». Але з цягам часу тытул быў скарочаны? З цягам часу тытул быў скарочаны, засталася толькі назваць на сённяшні дзень святога Яна Хрысціцеля. Але гэта сапраўдны марыйны касцёл? Так, гэта сапраўдны марыйны касцёл, таму што ў нашай парафіі ёсць абраз Маці Божай Ваўкалацкай. Сапраўды, вось маю такое ўражанне ад гэтага месца, што нібыта ўсе Ваўкалаты, весь касцёл, ён агорнуты нейкім плашчом Найсвяцейшай Панны Марыі. Нібыта пад аховай яе, пад такой апекай. Ці толькі ў мяне такое ўражанне, ці ў вас, як у пробашча, таксама яно ёсць? Ну, напэўна, як кажуць, католікі асабліва марыйныя людзі. І, напэўна, у кожным касцеле, у кожнай парафіі ёсць большы ці меншы абраз Маці Божай, які ўшаноўваецца. У кожным доме, напэўна, ёсць абраз Маці Божай, які ўшаноўваецца, таму што у першую чаргу мы молімся, як сама Маці Божая прасіла праз свае аб'яўленні, ружанцы. Ружанец – это марыйная молитва, розарий по-руску, і дзе мы молімся на чотках, перабіраючы ось кожную чотачку, мы кажам «Вітай, Марыя». «Вітай, Марыя» шмат разоў паўтараем гэтую молитву, таму што мы ўшаноўваем Маці Божую. І нашая парафія не выключэнне, якая з того моманту, калі яна была закладзеная, напэўна, ўжо людзі праз заступніцтва Марыі ўзносілі свае малітвы да Пана Бога. А адзначнай такой рысай нашай парафіі Ваўкалацкай ёсць тое, што мы маем абраз не проста самой Маці Божай, як у кожным доме, але на постсавецкім прастранстве гэта адзіны абраз, які быў намаляваны ў гонар Маці Божай апякункі душаў чысцовых, дзе пад самой шатай Маці Божай мы можам убачыць вось галовачкі, маленькія душы, агорнутыя агнём, якія церпяць у чыстцы, якія патрабуюць малітваў і заступніцтва Маці Божай, малітваў нашых, канешне, людскіх. Тут на зямлі мы людзі, якія жывуць, толькі можам узносіць да Пана Бога малітвы, бо самі душы чысцовыя ўжо не могуць за сябе памаліцца, памерлыя не могуць за сябе памаліцца. Таму пра заступніцтва Маці Божай асаблівая малітва ступае на нас. Дзякуй за адказ. Паслухайце, а вось мне цікава, што Ваўкалаты – гэта месца, дзе адбылося шмат цудаў. Ну, сапраўды. Так, ну,
Ну, шмат. Цуды адбываліся, напэўна. Адбываюцца і, дай Боже, будуць адбываюцца, і, дай адбывацца. Бог, будуць адбывацца, так. Ну, найбольшыя такія цуды, которые ў мяне на памяці, на памяці нашых парафіянаў, гэта будаўніцтва самой святыні, у якой мы знаходзімся. Таму што парафія агульна сягае свайго пачатку з 15 стагоддзя. Быў пабудаваны маленечкі касцялок на ўскраіне Ваўкалат, які быў у свой час дастатковым для людзей, але калі пачала колькасць вернікаў звялічвацца, напэўна, патрэбны быў большы касцёл. І тут, на гэтым месцы, дзе мы знаходзімся, быў пабудаваны драўляны касцёл, дзе таксама ўжо былі ўстаноўленыя вось два алтары Маці Божай Ваўкалацкай, апякункі душ чысцовых, і алтар Яна Хрысціцеля. Побач там, да, так, з другой стороны побач. Таму вось і назва была парафіі Маці Божай і Яна Хрысціцеля, падвойная. Пазней, канешне, вось тое, што належыць да цудаў, калі ў 1870-х гадах яшчэ былі царскія ўлады тут, на гэтай зямлі, святар, які хацеў аднавіць святыню, бо для людзей таксама гэтая драўляная святыня была зацесная, прасіў дазволу на тое, каб трошкі зрэстаўраваць, паправіць тую святыню драўляную, якая ўжо прыходзіла ў такім заняпад, у такім стан не вельмі добры, бо дрэва яно мае свой час і, напэўна, там падганівала, можа, штосьці так прыходзіла ў такі непрыемны від. І, канешне, святар, калі атрымаў дазвол усё ж такі на тое, каб паправіць тую святыню драўляную, сказаў людзям: маем дазвол, будуем святыню паверх каменную. І пачалі будаваць. Я удакладню, далі дазвол крыху падправіць. Крыху падправіць тую драўляную святыню. А ён пайшоў на такі нахітрык і кажа: давайте будаваць. Давайте будаваць, пакуль яшчэ улады не спахваціліся, будзем будаваць. І збудавалі святыню каменную, каменні, якія укладаліся ў гэтыя сцены, яны былі прывожаныя на вазах коньмі, будаваліся памосты вакол святыні. З адной стороны коні заязджалі вышэй-вышэй, а з другой з'язджалі ўжо камні там укладаючы. Коням завязвалі вочы, каб коні не баяліся. Вось, і такім чынам збудавалася святыня. Калі прыехалі царскія ўлады, яны ўбачылі, што новая святыня ёсць збудаваная на месцы драўлянай. Падправілі. І кажуць, што мы не давалі дазвол, мусіце разабраць гэтую святыню. Мы не давалі дазвол. Людзі маліліся, прасіліся, станавіліся на калені перад уладамі. І яны пасмяяліся і сказалі: як да заўтра накрыеце дах, то заставіце сабе святыню. Ну і людзі ўсю ноч працавалі, на раніцу быў накрыты дах. Шаго зрабілі дах? Зрабілі дах, ну не было сказана, што жэсці там зрабіце, а было сказана: накрыйце. Яны сшывалі адзенне, нейкія там каўры, дываны, што мелі ў хатах, усё неслі, сшывалі і накрылі дах, зашылі, што суцэльны быў дах. Вот, і так захавалася святыня, царскія ўлады развялі рукамі, ну сказалі: ну няхай будзе. Ведаеце, напэўна, гэта быў не тое, што дах з дываноў з нейкіх, якія людзі прынеслі, а гэта быў сапраўдны плашч паны Марыі, якім яна проста накрыла гэты касцёл. Напэўна, ну, гэта маё меркаванне. Напэўна, гэта і Маці Божая дапамагла, напэўна, гэта і яе плашч быў, яе апекі над гэтай парафіяй, над гэтымі людзьмі, якія хацелі маліцца ў гэтай святыні, якія хацелі шанаваць пана Бога пра заступніцтва Маці Божай. Калі мы кажам пра гэты касцёл і кажам, што тут адбыліся розныя цуды, канешне же, найбольш яскрава пра гэта сведчаць воты, якія ёсць пры абразах. І пры пані Марыі мы бачым, што тут ёсць і сардэчкі, так, вось там некая ланцужок нейкі. Ёсць яшчэ у вас адзін абраз, ён таксама лічыцца цудатворным, гэта абраз Святога Роха. Так, хоць у двух словах распавядзіце, бо гэта вельмі цікава. Адкуль, як працуе, што за воты? Канешне, воты гэта
такія памяткі, якія прыносілі людзі як удзячнасць Маці Божай за пэўны цуд, які Маці Божая на іх малітву зрабіла. Альбо святы, да якога яны звярталіся. І вось менавіта пры Маці Божай мы бачым шмат гэтых вотаў удзячнасці за тыя цуды, якія адбываліся. Напэўна, дзякавалі і за аздараўленне, напэўна, дзякавалі, можа, і за памерлых, таму што памерлыя нам з'яўляюцца ў такі відавочны спосаб праз сны. І калі ідзе малітва за памерлага, то альбо ён просіць аб этой малітве, альбо ён ужо дзякуе і гаворыць, што я ўжо не патрабую гэтай малітвы. Такі апошні, напэўна, у нашай парафіі сон, які сніўся парафіянам нашым, і там ад мне, гэта апошні пробашчык, які тут быў айцец Пётр Ясевіч. Пасля яго смерці, вось ужо мінула 3 гады у гэтым годзе, вось пасля яго смерці 10 год, можа, 1,5 прайшло, ён мне сніцца ў такой постаці, што мы прыйшлі з ім у святыню. Ён быў калясачнікам першай групы інваліднасці на калясцы, ён не мог парушацца нагамі сваімі. І пасля ўжо таго, як я яго ўжо ў сне бачу, што ён сядзіць у калясцы, і кажу: айцец Пётр, можа, пара ўставаць ужо, можа, пара ісці. І ён устаў. І мы пайшлі з ім усюды ў святыню. Мы пайшлі з ім на святую імшу, адпраўлялі, маліліся разам. Гэта я бачу ў сне. І пазней, калі ўжо скончылася святая імша, ён пайшоў у закрыстыю, там, дзе перадзяёмся на эўхарыстыю. І ў закрыстыі я таксама захажу, а там стол накрыты. І парафіяне за сталом, і айцец Пётр, ён заўсёды любіў, як госці ў яго былі, як было шмат людзей. Вось, такі сон бачу. Праз некалькі дзён прыходзіць да мяне парафіянка, якая апекувалася ім, дапамагала, бо не мог сам за сабой ухаживаць, быў на калясцы. Вось, і яна распавядае: ксёндз сніла сон про тое, што айцец Пётр сказаў, што дзякуй за ўсё, я ўжо дома. Такім чынам, напэўна, мы разумеем, што як памерлы дома, то ён ужо ў небе, ён ужо ў Пана Бога. І мы молімся таксама пра заступніцтва Маці Божай. Людзі маліліся пра заступніцтва Маці Божай за сваіх памерлых, і, напэўна, падобныя сны маглі бачыць і прыходзіць з вотам удзячнасці да Маці Божай за тое, што іх памерлага Маці Божая ўжо ўзнесла на неба, дапамагла ўзысці да нябеснай айчыны, да збаўлення. Маглі аздараўленні таксама быць, таксама удзячнасць Маці Божай за аздараўленне нейкае. Напрыклад, чалавек тут, на зямлі, можа быць у агоніі перад смерцю, у такім чыстцы, ён яшчэ жывы, але ўжо терпіць часовыя пакуты. І таксама у гэтым сэнсе, калі за яго моляцца, за яго душу, за збаўленне, то гэты чалавек альбо аздараўляецца, альбо ў спакоі памірае. У мяне таксама быў случай у парафіі. Я першы раз прыехаў у 2016 годзе сюды, і мяне заклікаюць у першую ж нядзелю, якую я прымаў парафію, да хворага чалавека у вёску. Кажу: далёка? Не, недалёка, ксёндз, паедземце. Там чалавеку патрэбна ваша споведь і патрэбнае намашчэнне. Добра, паедзем. Прыехаў я, была споведь, было намашчэнне. Вельмі цярпеў чалавек. Ён цярпеў такія пакуты, такія болі ад сваёй хваробы, што проста родныя казалі, што ён, нават калі яму давалі наркотык, ён цярпеў, ён не мог знесці, нават не успакойвалася і праз наркотык. Пасля споведзі, пасля камуніі, пасля намашчэння ён павярнуўся і заснуў. Першы раз за шмат месяцаў ён заснуў. Заснуў і праз некалькі дзён адышоў, памёр. Гэта азначае, што ён таксама прыняў збаўленчую пакуту, ён адпакутаваў гэты чысцец тут, ужо на зямлі будучы, і адышоў да вечнасці ў супакоі, у цішы,
Вось так дзейнічае Пан Бог, так дзейнічае малітва, так дзейнічае Маці Божая. Вось за гэта вот і ўдзячнасці складаюцца перад абразом, перад Маці Божай. Напэўна, у кожнай парафіі мы можам убачыць такія вось воты. У Буслаўскай парафіі тут радам з намі 20 кіламетраў адсюль таксама шмат вотаў, у іншых парафіях. Ну і таксама, як вы згадалі, што ў нашай парафіі ёсць алтар і абраз Святога Роха, таксама там ёсць воты ўдзячнасці за аздараўленне. Святога Роха мы ведаем добра як заступніка ад эпідэмій. І вось калі, напэўна, былі эпідэміі ў мінулых веках, людзі цярпелі, людзі паміралі і, напэўна, прыходзілі да Святога Роха са сваімі малітвамі. Праз яго заступніцтва маглі атрымаць і атрымоўвалі, напэўна, аздараўленне, і за гэта таксама воты ўдзячнасці, вось нейкія сэрдзечкі, нейкія там ножкі, каму што аздараўлялася, то і рабілі з металу і прыкраплялі на алтары каля абраза. Хачу яшчэ запытаць вось такое. Вы распавядалі, што раней тут была невялікая драўляная капліца. І на ўваходзе там быў камень. Ну як быў? Ён зараз ёсць. І што там былі маленькія ножкі. Што гэта за такая? У нашай парафіі гэта было яшчэ перад вайной. Перадваенны час, перад Другой сусветнай вайной, 20-30-е гады, калі была збудаваная каплічка 10 кіламетраў адсюль у вёсцы Заўлічча. Вось. І гэтая каплічка таксама мела такую вот адзначную цудоўную рысу. Гэты каменьчык пры ўваходзе у саму капліцу, гэты касцялок маленькі, камень, ну, ён дзесьці такі вось сантиметраў 40 на 40, такой вось невялічкі, як жырнаво на млыне. Вось таксама круглявы такі каменьчык. І на гэтым каменьчыку адбітыя два слядкі. Як далонь, можа нават менш. Адзін слядок трошкі большы, другі трошкі меншы слядочак, як паўдалоні. І людзі распавядалі, што калі прыходзілі ў гэту каплічку, заўсёды пры ўваходзе станавіліся на каленачкі перад каплічкай, бо ён пры ўваходзе быў перад ступенькамі. Цалавалі гэтыя слядочкі і ішлі ў капліцу на малітву, бо яны шчыра верылі, што гэта слядочкі былі Езуса Хрыста. Можа, большы слядочак Маці Божай, а меншы слядочак Езуса Хрыста. Хто ведае, але людзі шчыра верылі ў гэта і шанавалі. І да сённяшняга дня гэты каменьчык захаваўся. Ён, канешне, ўжо зарос мохам там усім, але можна ўбачыць вось тыя цуды, якія там адбітыя. Но людскімі рукамі цяжка выбіць на каменні вось слядок, але Божай ласкай гэтыя слядкі маглі з'явіцца. Таму і Божая ласка была над тымі людзямі, якія прыходзілі ў гэтую каплічку, якой маліліся. Канешне, бальшавіцкія ўжо ўлады пасля Другой сусветнай вайны, уже калі нішчылі веру, нішчылі касцёлы, знішчылі тую каплічку. Яны проста забралі, сказалі людзям вымятацца з яе і забралі яе на клуб. Пасля некалькіх гадоў гэты клуб і так згарэў, нічога не засталося. Але на сённяшні дзень мы маем толькі фундаменты капліцы і той каменьчык са слядкамі у вёсцы Заўлічча. Вельмі прыгожая, і я вось шчыра веру, што магчыма так было, легенда, вельмі прыгожая пра Маці Божую і тое, што яна была з маленькім Езусам і кудысьці не крочылі, вось так іх слядкі адбіліся на камні. Але мы ведаем, што ў гэты марэйны касцёл з цягам часу прыйшоў сам Езус. І ён быў вельмі міласэрны. Так. Распавядзіце, як сын прыйшоў да маці, праз які абраз, праз якую падзею, бо гэта фантастычна. Но мы ведаем, што у 30-х гадах мінулага стагоддзя сястра Фаўстына Кавальская мела аб'яўленне Езуса Хрыста. Гэта апісала ў сваім дзённічку сястры Фаўстыны. І праз гэтае аб'яўленне яна прасіла, каб Езус быў намаляваны на абразе. Вось, і некалькі разоў
была гэтая просьба намаляваць, яна размаўляла са сваім спаведніком, ксяндзом Міхалам Сапоцька. Вось. І ксяндз Міхал Сапоцька знайшоў художніка, які стаў маляваць абраз. Першы раз намаляваў, сястра пабачыла, што не такі Езус, сказала, не падыходзіць гэты абраз. Другі раз намаляваў, таксама не падышло, таксама яна адкінула гэты абраз. Толькі за трэцім разам ужо абраз быў намаляваны, як яна бачыла практычна Езуса, і так яна хацела ўсё роўна яго адкінуць, але Езус сказаў, на абразе не мой лік важны, а тое, што я сваю міласэрнасць праліваю з гэтага абраза на того чалавека, які будзе маліцца перада мной. Вось і гэты абраз быў прыняты, які за сённяшняга дня ёсць у Вільні. Пасля ўжо гэтага трэцяга абраза ксёндз Міхал Сапоцька прасіў іншых художнікаў, каб намалявалі таксама іншыя абразы, каб распаўсюджваць таямніцу Божай міласэрнасці у парафіях ужо сваёй дыяцэзіі, Віленскай архідыяцэзіі. І вось першы пасля абраза Казіміроўскага, які быў намаляваны, як мы лічам, ён на сённяшні дзень знаходзіцца ў нас у парафіі. Тут каля Маці Божай Езус міласэрны. Вось ён прыйшоў да нас, быў намаляваны ў 1936-37 годах. Прыйшоў да нас таксама такім чынам, што ксёндз Міхал Сапоцька і пробашч тутэйшай парафіі ваўкалацкай ксёндз Ромальд Дроніч былі сябрамі, працавалі разам у семінарыі ў Віленскай. І калі ўжо ксёндз Міхал Сапоцька адчуваў, напэўна, што будзе пераслед, будуць, можа, нейкія ваенныя дзеянні, ён у 1939 годзе, яшчэ перад вайной, прывёз сюды гэты абраз і падараваў парафіі ксяндзу Дронічу і сказаў, што пакуль гэты абраз будзе ў вас, пакуль вы будзеце маліцца праз яго заступніцтва да Пана Бога, то ваша парафія ацалеюць у любых цяжкіх сітуацыях. І так сталася. Цяжкія сітуацыі. Цяжкія сітуацыі пачалася вайна, Другая сусветная, людзі маліліся. У той час гэты абраз быў яшчэ ў нашай парафіі, людзі маліліся, і таму тут, на ваўкалацкай зямлі, вайна не адчувалася цалкам. Вайны не было, яна вакол была, блізка, за 10-15 кіламетраў, а ў самі ваўкалаты вайна не ўвайшла. То бок тут не палілі, нікога не шукалі, паліцаяў не было, старасту з народа не абіралі, нічога. Так. Тут быў супакой. І людзі жылі, як жылі. Самі яны гэта распавядаюць. Мы жылі, як жылі у ваенныя часы, як бы вайны не было. Хоць і ведалі, што вакол вайна ідзе. І прыходзілі, маліліся да абраза Езуса міласэрнага. Вяночак да Божай міласэрнасці тады і спяваны быў. Яны спявалі яго. І пазней, як ужо скончылася вайна, у гонар і падзяку, напэўна, Пану Богу была збудавана ксяндзом Ромуальдам каплічка. Вось гэта ў Заўліччы, дзе быў пастаўлены гэты каменьчык перад уваходам у капліцу са святкамі. Туды завязлі абраз Езуса міласэрнага таксама. Гэты абраз быў у той каплічке пэўны час, пакуль каплічку ўжо не сказалі... Пакуль яна не стала клубам, да? Да, пакуль не стала клубам. Не тое, чтобы стала. Яе забралі і дзесьці ў іншым месцы пабудавалі клуб з гэтага дрэва. Нават так? Так, нават так. Яе з гэтага месца прыбралі. А месца засталося святым. Яно не было, скажем так, пахамлена тым, што там людзі танцуюць, там... То есть людзі, як маліліся там, так і засталося гэта месца малітвы. А капліцу забралі на клуб, у іншае месца перавезлі, дзе клуб гэты згарэў. Вось. А тое месца малітоўнае засталося. Бок засталася такая містычная капліца. І вядома, што абраз вярнуўся зноў сюды у калацкі касцёл, дзе да сённяшняга дня мы яго можам бачыць. На пачатку быў схаваны, але мы яго трошкі аднавілі, адчысцілі ад пылу, бруду.
і вывесілі ўжо тут каля Маці Божай, ён знайшоў сваё месца, дзе далей молімся заўсёды каронкай да Божай міласэрнасці і просім аб міласэрнасці для нашай зямлі, для тутайшых людзей, якія тут далей жывуць. Ну, гэта ж фантастычна. Ну, у меня вось іншых слоў няма, бо такая парафія, якая знаходзіцца, як вы казалі нам, мы ў вёсцы жывем, мы на вёске. Так, мы вясковыя. Мы вясковыя. І ось такі проста вясковы касцёл мае столькі цудаў, і вайны тут амаль што не было, і ёсць абразы, і дзейсняцца цуды, і зараз. І, ну, для мяне гэта, ну, гэта фантастычна. І гэта сцвярджае тое, што, ну, Маці Божая, яна працуе з намі, з усімі. І над намі, і з намі. Калі мы гэтага просім. А прасіць мы павінны праз малітву заўсёды. Гэта наш дыялог з Богам, гэта наш дыялог праз заступніцтва святых Маці Божай з нашым Айцом Нябесным. Отец Олег, вось наконт малітвы хочу спытаць такое пытанне, крыху так перайсці ўжо да тэалагічнай часткі. Вы казалі, што раней тут рабілі фэст на небаўзяцце. Пакуль тытул касцёла не быў скарочаны, фэст ладзіўся досыць такі шырокі, так? Вось, і так. Гэта адзначалася 15 жніўня. Так. На пачатку быў касцёл Маці Божай, Яна Хрысціцеля, і вядома, што гэтыя тытулы яны шанаваліся. Падмацоўваліся фэстамі, святамі, урачыстасцямі. У свой час, калі яшчэ, напэўна, быў росквіт такі ушанавання Маці Божай, фэсты гэтыя адбываліся. Але пазней, калі пачаліся эпідэміі, вядома, людзі пачалі таксама прасіць заступніцтва Святога Роха, то плаўна фэст Маці Божай з 15 жніўня перайшоў на фэст Роха, ушанаванне Святога Роха 16 жніўня, дзень пазней. І, у прынцыпе, тут нічога такога дрэннага няма, але проста змяніліся традыцыі парафіі. І да сённяшняга дня вось няма фэсту ўжо Маці Божай, толькі ёсць фэст Святога Роха, які ўшаноўваецца найбольш, і найбольш людзей сюды прыязджае, найбольш радасна, узнёсла шануецца Святы Рог. Ясна, дзякуй. Паслухайце, а маю вось такое пытанне. Вы кранулі тэму шанавання, вось гэта, ну, мне гэта не падабаецца, але, ну, я кажу, з песні слоў не выкінеш, так, культ Маці Божай. Калі вернуцца да Эфескага сабору, які толькі сцвердзіў, што Марыя будзе не толькі Хрыстатокас, але і Теотокас, не толькі Маці Хрыста, але і Маці Бога, так гэта было калі там 1460-х гады, штосьці такое, калі не блытаю. А калі прынялі вось гэты дагмат аб унебаўзяцці? Бо прайшло там не год і не два. Так, гэта прайшло шмат часу, бо на пачатку вось праўды веры, бо дагмат гэта праўда веры, і вера, напэўна, народу усходняга касцёлу была больш такая, яны больш шчыра прымалі проста веру, да? І яны верылі ў тое, што Маці Божая была ў неба ўзята з душой і целам. Да? І усходні касцёл, в прынцыпе, шанаваў ужо з пачатку вякоў, там 5, 6, 7, 8 стагоддзі ўжо была шанавана Маці Божая. Ну, то бок ёсць там тэксты, так? Мы ўжо не будзем так перагружаць праграму імёнамі, але... Ужо заходні касцёл, які больш такі з'яўляецца больш дакладны ў вывучэнні, да, у такім азнаямленні, у навуках праз святароў, доктараў касцёла, напэўна, трэба было ўсё даследаваць, бо так даточна ўсё. Паспрачацца, напэўна, да. І прыйшло толькі ў 1950 годзе. Вось тое, што быў абвешчаны дагмат аб унебаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. Я звярнуся да тэкстаў традыцыі касцёла, па гэтаму зачытаю тое, як гэта адбылося. Менавіта 15 жніўня адзначаецца ўрачыстасцю унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. І ў 1950 годзе папа Пій XII асаблівым дэкрэтам афіцыйна прыняў дагмат аб цялесным унебаўзяцці Маці Божай на неба. Касцёл ушаноўваў мучанікаў у дзень іх нараджэння для неба,
гэта значыць у дзень іх смерці. Свята, якое ўзнікла у 6 стагоддзі на ўшанаванне Маці Божай, называлася спачатку памяццю святой Марыі. Змест яго быў звязаны з яе нараджэннем для неба, і ў хуткім часе яно было перайменавана ва Успенне Марыі у 5 стагоддзі, пазней пераход у 6 стагоддзі, а потым у небаўзяцце у 8 стагоддзі. З 6 стагоддзя на ўсходзе 15 жніўня пачало адзначацца свята шлях Марыі дадому. У гэтым дагмаце адлюстроўвалася вера, якой спрадвеку прытрымліваўся касцёл. Яе смерць была настолькі іншай, што касцёл гаворыць не пра смерць, але пра пераход. Так павінны былі перайсці ў жыццё вечнае жыхары раю. Толькі грэх прывёў на свет смерць, гаворыць апостал Павел у пасланні да рымлянаў. У небаўзяцце Марыі з душой і целам не азначае аддаленнасці Маці Божай ад людскіх спраў. У сваім успенні ты не пакінула свет, о Маці Божая, паядналася з крыніцаю жыцця, ты, якая зачала Бога жывога і сваімі малітвамі вызваляеш нас ад смерці, спявае касцёл у сваёй візантыйскай літургіі. У дзень у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі існуе традыцыя у знак падзякі прыносіць першыя плады новага ураджаю. Вы акцэнтавалі, што пачалося свята, яно пайшло з усходу. Так, яно пайшло карані з усходу. Хаця, як сказаць з усходу, на пачатку да 12 стагоддзя усходні і заходні касцёл былі адным цэлым, адной супольнасцю, адной хрысціянскай супольнасцю. Пазней раздзяліліся праз людскую недасканаласць, канешне, касцёлы раздзяліліся на ўсход і захад. Але тыя стагоддзі, 5, 6, 8, якія мы пачулі, гэта быў супольны касцёл. Проста ўсход гэта азначалася, што сядзіба ўсходняга касцёла яна была ў Александрыі. Александрыя называецца цяпер Стамбул у Турцыі, так. І там менавіта была сядзіба ўсходняга касцёла, а Рым з'яўляўся сядзібай заходняга касцёла. Яны былі супольнасцю. Ну, а з часам, канешне, не падзялілі нешта, напэўна, між сабою і раздзяліліся. Але сэнс у тым, што у супольнасці касцёла шанаванне Маці Божай было вельмі ўзнёслым, і таму тут не можна сказаць, што мы павінны дзяліць сённяшнім днём мінулыя стагоддзі на ўсход і захад. Проста касцёл шанаваў, але усходні касцёл як шанаваў, так і пасля 12 стагоддзя, пасля раздзелу, так і застаўся шанаваць, а заходні касцёл, удакладняючы ўсе свае і даследуючы усе гэтыя таямніцы Маці Божай, сабіраючы ўсе довады ў адно цэлае, прыняў дагмат у 1950 годзе. То бок з Александрыі ў Рым, а з Рыма ў Еўропу, а з Еўропы ўжо, напэўна, на нашай землі. У кожную землі. парафію. У кожную парафію, нават у Ваўкалаты. Да. Нават сюды Ваўкалаты, да. А ведаеце, калі я рыхтавалася, я знайшла такі цікавы факт. Вось я, дарэчы, не магу на 100% сказаць, што гэта праўда, але ўсё ж такі, кажуць, людзі пішуць, так? Што чаму абралі 15 жніўня? Што быў імператар Маўрыкій, які там спрачаўся з персамі, і гэта быў на хвіліначку 580 год. То есть гэта яго 5 стагоддзе, 5, 6 стагоддзе. І ён спрачаўся з персамі, вёў вайну, і ён перамагае над імі. І вось, каб адзначыць сваю перамогу, 15 жніўня гэта было, ён кажа, давайце ушануем Маці Божую. Што яшчэ мы там не ушанавалі? Заўдзячваў сваю перамогу Маці Божай, бо, напэўна, ішоў і з малітвай, і з Марыяй, і ён убачыў гэтым цуд перамогі, і таму гэты дзень сказаў, што будзем ушаноўваць Маці Божую, таму што яна дапамагла перамагчы. Таму 15 жніўня менавіта. Таму 15 жніўня, так. 15 жніўня, ну, мы
уже 3 праграмы гатуем, так, вось, да, да гэтай даты, да гэтага свята вялікага. Вашы пажаданні? Мое пожаданне одно, каб людзі верылі. Верылі і давяралі Пану Богу, а пра заступніцтва Маці Божай хацелі ўзносіць свае просьбы да Езуса Хрыста аб збаўленні сваіх душаў. Дзякуй. А можна яшчэ задаць одно такое пытанне? Калі ласка. Калі б вы вось неяк так акрэслілі, нейкую такую нататку пісалі наконт ваўкалаты, гэтага месца, якое напоўнена цудамі, што б вы дадалі? Што б вы напісалі? Ваўкалаты гэта што для вас? Гэта касцёл, гэтыя цуды, якія дзейснююцца фізічна, містычна. Бо ён сапраўды укрыты гэтым плашчом на свяцейшай панны. Цуды яны даюцца чалавеку, то есть нам, кожнаму, хто верыць, дзеля таго, каб узмоцніцца ў веры яшчэ больш. Каб мы ўзмацняліся ў веры. І, напэўна, гэтыя цуды на сённяшні дзень яны здзейсняюцца адзін за другім, і так маленькія цуды мы заўважаем. Нават вось недаўны цуд, калі мы на спасланне Духа Святого устанаўлівалі бярозкі па касцёлу, то тыя бярозкі, которые стаялі пры галоўным алтары, пры іншых алтарах, праз некаторы час засохлі, цалкавіта засохлі, бо перасталі ўжо нават ваду піць. А бярозка, которая стаяла тут пры Езусе міласэрным і абразе Маці Божай, засталася зялёнай да канца. Мы яе выносілі з касцёла праз шмат тыдняў зялёную. Яна не засохла. Вось таксама адзін з цудаў з таго, што нават зеляніна вось тая, якую мы бачым, цягнецца, і Маці Божая ёсць жыватворчай ласкай, Езус Хрыстус і жыватворчай ласкай для кожнага чалавека, для ўсяго жывога, што на зямлі. Таму гэты цуд можна таксама распавесці. Ну, канешне, у нас мы бачым прыгожы цяпер абраз Маці Божай, такі бліскучы. Да гэтага яшчэ 2 гады таму ён быў такі вось трошкі знішчаны часам, знішчаны вякамі, пачарнеўшы, і мы яго зрэстаўравалі. І вось рэстаўратары, якія гэта рабілі, яны апісалі, зрабілі вопіс пра гэты абраз. Абраз Маці Божай ваўкалацкай, апякункі душ чысцовых. Ёсць выдатным абразчыкам еўрапейскага жывапісу сярэдзіны 17 стагоддзя. Іканаграфічна сама выява Маці Божай з'яўляецца паўторам Мадонны з Пасау, цяпер тэрыторыя ўсходняй Нямецчыны. Культ, который быў шырока распаўсюджаны на тэрыторыі Цэнтральнай Еўропы, у тым ліку у Рэчы Паспалітай. Абраз з ваўкалаты намаляваны ў тэхніцы алейнага жывапісу на палатне, сшытым з 3 кавалкаў рознага памеру і замацаваны на драўляную панель, аздоблены шыкоўнай срэбнай шатай і каронамі. Уздоўж ніжняга краю маюцца надпісы звароту да Маці Божай. Па-польску. Вы wszyscy, którzy jesteście potępieni przez przyczynę mą, będziecie wybawieni. Ну, па-беларуску гэта азначае, што вы ўсе, якія з'яўляецеся праз Пана Бога прыніжаныя, праз свой грэх, не праз Пана Бога, так праз свой грэх прыніжаныя, потэмпені прыніжаныя, праз грэх, напэўна, праз маё заступніцтва будзеце збаўленыя. Так Маці Божая гаворыць да тых, хто адышоў з гэтага свету, да памерлых, які церпяць у чыстцы. І таксама знойдзены на абразе подпіс аўтара, маляваўшага абраз, Томас Ставскі Фецет. Раскрыты падчас рэстаўрацыі. І таксама ёсць дата паўстання абраза выявы Маці Божай 1667 год. Шата выраблена са срэбра рознага гатунку, часткова пазалочанага і мае адметныя рысы апрацоўкі, адпавядаючыя класічным прыкладам высокапрафесійных нямецкіх майстэрань. Так першапачаткова тло было не закрытае аксамітам, а вакол галавы Маці Божай меліся зоркі з металу, яны страчаныя. Пазней, прынаймней двойчы, аздаблялася аксамітам і дадаваліся воты. Нінейшы аксаміт, той самы, што і на Маці Божай Буслаўскай, быў ахвяраваны Андрэем Балыкам
з Вільні. Вось такі вопіс пра абраз Маці Божай напісалі нашыя рэстаўратары. І, канешне, таксама, можна сказаць, гэта было звязана з пэўнымі цудамі, бо так як мы маем касцёл, які знаходзіцца пад аховай дзяржавы, вось мае Якую катэгорыю? другую катэгорыю гэтай абароны. Вось з'яўляецца, як это правильно сказаць, вылетела мне з галавы. Гісторыка-культурнай. З'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю, то у нашым касцеле не можна ніякіх прац праводзіць, асабліва з алтарамі, якія з'яўляюцца 17 стагоддзя, бо касцёл 19 стагоддзя, як мы пачулі ўжо ў гісторыі, што ён быў збудаваны каменны, ось з драўлянага касцёла гэтыя алтары, і таму пад аховай государства знаходзяцца дзяржавы. Таму не можна іх чапаць. А мы як хацелі як лепш зрабіць, адрэстаўраваць, вычысціць, зрабіць для парафіі як выдатны, прыгожы вобраз Маці Божай, ну то знайшліся людзі, якія паведамілі ўлады, вось, што ці мае права ксёндз рабіць штосьці з абразом. Улады, канешне ж, зацікавіліся, што ксёндз робіць з абразом. Ну і, канешне, я вельмі моцна получыў па шыі ад уладаў, што я не маю права гэтага рабіць. Ну, але, канешне, мы аддалі ў Інстытут культуры гэты абраз афіцыйна, дзе ўсё было зроблена, як патрабавала заканадаўства. Ну і, канешне, абышліся малай кроўю, скажам так. Хоць на той час мне было вельмі смутна і балюча ось тое, што мы не маем права рэстаўраваць, аднаўляць касцёл, які сыпецца, а сэнс тады нашай малітвы ў гэтым касцеле, які рассыпецца і будзе знішчыцца векамі. Касцёл будаваўся для таго, каб маліцца ў ім, каб праслаўляць Пана Бога, каб шанаваць святых, Маці Божаю. І тое, што мы бачым, на тое, што звяртаем увагу, гэта таксама наша вера, наша традыцыя, наша малітва. І варта рэстаўраваць, аднаўляць. Я лічу, што, канешне, няхай наша дзяржава абараняе ад злачынцаў святыні. Скончылася ў агуле, потым усё добра. Абраз вярнуўся. Абраз вярнуўся, усё скончылася добра. І вось ён быў адноўлены. Таму таксама такі вось маленькі. То бок ён быў адноўлены без афіцыйнага дазволу. Так. І гэта цуд. Афіцыйны дазвол чарговы. На пачатку не было, но пазней ён з'явіўся, ужо не ўдалося нам абысці закон. Отец Олег, вельмі так шырока распавядзіце, як дабрацца да Ваўкалат, дзе знаходзіцца гэта фантастычнае месца. Запрашайце ўсіх. Гэта хвіліна славы. Запрашаем Ваўкалату. Ваўкалата знаходзіцца на дарозе Мядзель-Докшыцы, на паўдарогі. Гэта ўжо скрыжаванне раёнаў. Скрыжаванне раёна Докшыцкага і Мядзельскага. Калі ехаць з Мінска, то гэта ўжо парафія знаходзіцца за вышэй трошкі, чым Крывічы. Буцлаў ад нас 20 кілометраў знаходзіцца, Парафіянава 20 кілометраў знаходзіцца, Дунілавіча 20 кілометраў знаходзіцца. Усе касцёлы бліжэйшыя ў 20-кіloметравай зоне. Так скажу яшчэ ў дабаўку у свой час, калі яшчэ касцёл быў наш цалкавіта марыйным, калі шанавалася Маці Божая, калі былі фэсты, то абслугоўваў 3 святыні, 1 святар. Была сядзіба святара ў Парафіянава, там марыйны касцёл, імя Марыі. Даязджаў святар да Ваўкалат, дзе было шанавана
была шанавана Маці Божая, да, Ваўкалацкая, і даязджаў святар у Буцлаў. Гэта таксама была даездовая парафія Буцлаў, дзе шанавалася Маці Божая Буцлаўская. Вось 3 марыйныя парафіі ў свой час былі, адзін святар марыйны таксама іх абслугоўваў. І мы да гэтага часу таксама застаёмся марыйнымі, напэўна, хоць і шануем іншыя фэсты больш, але Марыю шануем не менш. Таму запрашаем у Ваўкалаты, запрашаем паглядзець на нашыя цуды, на воты, памаліцца. Напэўна, кожны чалавек мае сваіх памерлых, мае за каго маліцца, напэўна, адчувае, што хтосьці з родных можа быць у чыстцы. Таму варта прыехаць сюды, да Маці Божай, злажыць свае воты, свае малітвы, свае просьбы за душы чысцовыя, а асаблівым чынам да Езуса Міласэрнага, каб выпрасіць ласкі для збаўлення сваёй душы. І запрашаем таму у Ваўкалаты на нашыя святыні, да нашых святыняў, да нашых цудаў. Дзякуй вялікі за адказы, дзякуй вялікі за ўласныя сведчанні. Гэта вельмі прыемна і дарагога каштуе. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі, таксама пахвалены Ісус Христос. Навекі вечныя. Сёння Радыё Марыя была ў гасцях у Ваўкалатах, у вельмі прыгожым велічным касцёле, які збудаваны з бутавага камня. І мы дазналіся шмат цікавостак, які нам распавёў ксёндз Пробашч пра цуды, які дзейсняцца ў Ваўкалатах. Але нас чакае яшчэ адно падарожжа, і мы будзем далей даследаваць таямніцу, адкуль жа пайшло свята у небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Адкуль пайшло свята.